вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Слухайце, а сёння, між іншым, свята. Свята у нас? А чаму я пра гэта нічога не ведаю? Буслік, як ты можаш не ведаць пра сённяшняе свята? Топа, ты жартуеш. Усе дні нараджэння сяброў у мяне запісаны. Да Новага года яшчэ далёка. Так што сённяшняе свята ты прыдумаў. Нічога я не прыдумаў. Віншую цябе, Буслік, Дык адкажы ўжо нарэшце, з чым? з першым днём зімы. Ой, сапраўды, як я мог забыцца? І я цябе віншую, Топа. І вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, з першым зімовым днём. Топа, я зразумеў. Што ты зразумеў? Першы дзень зімы — гэта ж дзень яе нараджэння, правільна? Ну, у мядзведзікаў усё менавіта так. Першы дзень жыцця — гэта і ёсць дзень нараджэння. І ў буслікаў таксама. О, і ў людзей, праўда, сябры? Топа, а на дзень нараджэння ж патрэбны падарункі. Думаеш, мы павінны зрабіць падарунак зіме? А што, ёй, думаю, будзе прыемна. І зіма ў адказ падорыць нам цудоўнае снежнае і не вельмі халоднае надвор'е. І мы паспеем накатацца і на санках, і на лыжах, і на каньках, і нагуляемся ў снежкі. Вырашана! Нам патрабуецца падарунак для зімы. Толькі што гэта можа быць? М? Можа, намалюем святочны зімовы пейзаж? Восеньскі ў цябе, Топа, я памятаю, цудоўна атрымаўся. Што ты, Буслік? Маляваць пейзажы зіма і сама цудоўна ўмее. Узгадай, як дзівосна яна ўпрыгожвае гарады і вёскі, палі і лясы. Ой! А зімовыя ўзоры на вокнах чаго варты? Яны ўсе такія розныя і такія прыгожыя. Ого, так што малюнак — гэта не варыянт. Можа, тады падорым зіме некалькі нашых цацак? У мяне, напрыклад, ёсць амаль новая машынка. Я з ёй зусім мала гуляў, і мне не шкада. І навошта зіме твая машынка? Вунь, на вуліцы колькі сапраўдных, а не цацачных машын. І зіма захоча, ператворыць іх усе, напрыклад, у гурбы снегу. Пажартуе з людзьмі, каб яны шукалі, дзе чыя. Так значыцца, цацкі не падыходзяць. А што яшчэ можна падарыць зіме? Ну, можа, якую-небудзь касмічную прыладу. Выдатная ідэя! Трэба паклікаць Эліну, яна абавязкова што-небудзь прыдумае. Эліна, ты дзе? Прылятай ужо хутчэй. Эліначка, прылятай, дапамажы нам! Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Буслік і Топа. Вы мяне клікалі, ці мне падалося? Добры вечар, Эліначка! Салют, касмічная дзяўчынка. Клікалі, клікалі. Чым магу дапамагчы сваім зямным сябрам? Эліначка, сёння дзень нараджэння зімы. Як здорава! Ой, нам патрабуецца прыдумаць ёй арыгінальны падарунак. Можа, сярод тваіх касмічных прылад знойдзецца што-небудзь падыходзячае. Трэба падумаць. А можа, ёй падыдзе робат-будаўнік? А што за робат такі? Ён цудоўны. З яго дапамогай на нашай планеце за некалькі дзён будуюць шматпавярховы дом. Ой, ну робат сапраўды выдатны, але зіма і сама віртуозна ўмее будаваць. Са снегу і лёду у яе атрымліваюцца і дамы, і шыкоўныя палацы. Якая прыгажосць! Я і не думала, што такія дзівосы могуць быць не ў казках, а ў жыцці. Зіма ў вас сапраўдная майстрыха. Дык што нам ёй падарыць? А можа, што-небудзь смачнае? Топа, падзяліся з зімой сваімі прыпасамі салодкімі. Я б з задавальненнем падзяліўся, але думаю, зіме падабаецца ласавацца халодным марожаным. А марожанага ў мяне якраз Няма. А я думаю, любімы пачастунак зімы — ледзяшы. Во. Яны такія прыгожыя і выглядаюць вельмі смачнымі. Мне час ад часу хочацца іх паспытаць. Ну, нешта у мяне больш нічога не прыдумваецца. Слухайце, у мяне ідэя! І што ты прыдумаў? А давайте запросім зіму да нас у госці. Як гэта? Мы ж увесь пакойчык замарозім, калі сцюдзёная зіма да нас прыйдзе. А няхай яна кожны вечар да нашага акенца прыходзіць. Мы будзем ёй гульні нашы паказваць, дзяліцца сакрэцікамі. О, і мульцікі разам глядзець. Буслік, гэта геніяльна. Думаю, зіме ўвечары, калі ўсе па дамах разбягаюцца, бывае сумнавата. А з намі яна ніколі не засумуе. Карацей, мы прапануем зіме пасябраваць з намі. Зіма, ты згодна? Ура! Зіма нас чула і ёй спадабалася наша прапанова. Значыцца, мы з зімой пасябравалі. Вось гэта цуд. Лічу, што самы час уручаць новай сяброўцы абяцаны падарунак. Уключым зямны мульцік? Гэта і для мяне цудоўны падарунак. І для ўсіх нашых гледачоў, думаю, таксама. Ну тады давайте глядзець. Цікавыя былі мульцікі. Зіма, табе спадабалася? Бачылі, яна адказала вельмі. Ну і цудоўна мы адзначылі дзень нараджэння зімы. Але зараз, маленькія, вам час чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. А зіма, можа, праспявае нам калыханку. Ну тады спяшаемся ў ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных зімовых вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.